Добрый день, паважаныя чытачы! У 2025 годзе свой 60-гадовы юбілей адзначае Людміла Рублеўская, беларуская паэтэса, празаік, літаратурны крытык, журналіст. Сапраўднае яе імя Людміла Івановна Шніп, якая нарадзілася 5 ліпеня 1965 года у Мінску. Вучылася на аддзяленні паэзіі літаратурнага інстытута ў Маскве. Скончыла беларускае аддзяленне філалагічнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Працавала загадчыкам аддзела крытыкі ў часопісе «Першацвет», загадчыкам аддзела мовы ў газеце «Наша слова», рэдактарам аддзела крытыкі, потым літаратурны штотыднёвіка «Літаратура і мастацтва». З 2002 года працавала літаратурным агляднікам газеты «СБ Беларусь сегодня». С 2020 года загадчик отдела культуры газеты «Звезда». Аўтар больш 30 кніг, сярод якіх зборнікі паэзіі «Крокі па старых лесвіцах», «Замак месячнага сяйва», «Рыцарскія хронікі», «Шыпшына для пані», зборнік прозы «Сэрца мармуровага анёла», «Пярсцёнак апошняга імператара», «Ночы на плябанскіх млынах» і іншыя. Вашай увазе я прадстаўляю кнігу «Авантуры» Франціша Вырвіча «Шкляра і шпега». У прыгодніцкім рамане Людмілы Рублёўскай, які з'яўляецца першай кнігай трылогіі, вы сустрэнецеся са збеглым вучнем Менскага езуіцкага калегіума Францішам Вырвічам і доктарам Баўтрамеем Лёднікам з Полацка, якім давядзецца пабываць у сутарэннях Слуцка, Менска і Полацка, выратаваць сільфіду, паездзіць у жалезнай чарапасе, вынайдзенай Леанардо да Вінчы, здабыць дзеду святога Маўрыкія і неаднойчы біцца за ўласны гонар і за Беларусь. Вы пераканаецеся, што прыгоды беларускіх герояў не менш захапляльныя, чым французскіх мушкецёраў ці рускіх гардамарынаў. І такую кнігу вы зможаце знайсці ў нашых бібліятэках Ашмянскага раёна. Дякуй за увагу!